Добрый день, шановныя тэлегледачы. Я вітаю ўсіх, хто сёння тут у студыі. Сёння нас чакае чарговае цікавае знаёмства ў праграме «Сёння з вами». І сёння гэта будзе чалавек, які сцвярджае, што кожны чалавек – тэатр. У кожным чалавеке ёсць тэатр. Чаму? Таму што кожны чалавек прагне да боскай велічы. Кожны чалавек хоча перамен сусвету у лепшым сэнсе гэтага слова. І, урэшце рэшт, кожны чалавек асоба. І вось такая асоба сёння будзе з вами. Мастацкі кіраўнік, стваральнік тэатра аднаго акцёра «Зніч», спадарыня Галіна Дягілева. І мы яе сустракаем. Галя, я вітаю тебе ў студыі, і давай не будем рабіць сакрэта з таго, што мы старыя знаёмыя, і адразу будзем казаць адно аднаму ты. Згодна. Згодна. Так нам будзе прасцей, таму што размова наша вымушае быць шчырымі. Усё пачынаецца з дзяцінства, гэта не сакрэт. І мне заўсёды цікава, кожная дзяўчынка марыць стаць актрысай чамусьці. Як ты думаеш, чаму? Ну, відаць, гэта прыгожа все-таки. Мастацтва, тэатр. І таму натуральна, што дзяўчынкі, а дзяўчынкі яны ўсе. Гэта раней, ведаеш, калі я была дзяўчынкай сама маленькай, я думала, вот тая прыгожая, тая вельмі прыгожая, а я думаю, мне трэба нешта. Думаю, мяне нос як вырасце, я вот так его трымала. Честное слово. Там ці што-нибудь яшчэ, думаю, там якія ногі павінны быць у дзяўчыны, ці што яшчэ. А цяпер я гляджу на іх і бачу, што ўсе ж яны прыгожыя, ўсе. І нават увогуле людзі застаюцца прыгожымі. Галя, ну ты марыла быць актрысай? Ну так, марыла. Але я марыла яшчэ быць, лічыць там зоркі, астраномам, як бы, там, ці географам якім-небудзь, вот штосьці такое. Хаця геаграфію заўсёды дрэнна ведала ў школе. Чамусьці. Дзе ты нарадзілася, як працягала? Дзе ты нарадзілася і як твоё дзяцінства? Нарадзілася я ў Менску, на вуліцы Богдановича. Цяпер гэта Богдановича. Тады гэта по-другому называлася. Ну і потым я паехала з Менску. Была ў другіх краях, нават на Чукотцы з мамай. На Украіне трошкі жыла таксама. А ўвогуле я тутэйшая. Ну і вось прыйшла думка стаць актрысай. І адразу пайшла вучыцца? Так, толькі я яшчэ спявала трошачкі. Вось, ну, так, гэта, я сама да гэтага не вельмі сур'ёзна ставілася. Мне здавалася, што гэта, ну, проста вельмі прыемна, знаеш, спяваць. Хаця, дарэчы, у дзяцінстве, калі я спявала, я памятаю, суседзі казалі, такая сімпатычная дзяўчынка і такім праціўным голасам спявае. Честное слово, я думала, ну чаму ж, я ж так стараюся. А потым, вот, як не дзіўна, все-таки нешта там, відаць, памянялася. Хаця, здаецца, у хлопчыкаў мяняецца голас. Ну, вось, неяк жа расце чалавек. І я рыхтавалася адначасова паступаць і ў кансерваторыю. Вось, так што ў мяне, як бы, была такая маленькая падстрахоўка. Калі я не патраплю ў тэатральны інстытут, дык я пайду туды. Ну, як патрапіла адразу? Адразу пашанцавала. Так лёгка? Так. Вялікія же конкурсы былі заўсёды ў тэатральны інстытут. Вялікія. Але гэта латарэя. Я думаю, не таму, што я такая ўжо там была, што... І хто былі настаўнікі? Я паступала на курс Веры Павловны Рэдліх. Это знакамітая Вера Павловна. Так, Вера Павловна Рэдліх. І Александра Ивановича Бутакова. А на другім курсе я ўжо вучылася толькі ў Александра Ивановича, таму што Вера Павловна набрала сабе на другі год рэжысёрскі курс. Вось так. У нас былі вельмі цікавыя педагогі потым. Ну, як звычайна, ты ж ведаеш, калі вучыцца. Ты сама ўжо выкладала? Ну, мы з табой разам. Разам. Ну, і вось скончыла ты тэатральны інстытут. Далей, як складывалася акцёрская кар'ера? І далей я адразу паехала, калі мы на апошнім курсе вучыліся, дык усе разам паехалі ў тэатры Куба Коласа, такая была ініцыятыва Александра Ивановича, і тэатры Куба Коласа нас усіх праглядалі, каб узяць усіх.
цэлы курс. Хацелася так, але ж узялі толькі Галю Бальчэўскую і мяне з курса. І мы засталіся там, У Віцебску. у Віцебску. Ну, я ведаю, што ў Віцебску ты вельмі добра працавала ў тэатры імя Якуба Коласа. І тады это быў моцны тэатр, ды і зараз, відаць, і цяпер ён добры тэатр. Ты сыграла больш як 60 роляў, сярод іх галоўныя ролі. І раптам ты пайшла з Віцебска. Чаму? Ведаеш, прыйшоў такі час, калі я працавала ў Віцебску, і сапраўды я ніколі не выходзіла з рэпертуару. Я была сярод працуючых артыстаў, а не сакрэт, што бывае так, што і не шансуе, неяк гадамі выпадаюць людзі з рэпертуару. У мяне такога, дзякуй Богу, не было, але ж, ну, часам я іграла не тое, што б я хацела, што мне здавалася, я павінна. Ну, это натуральна таксама. Але ўжо у мяне унутры была такая незадаволенасць сабой, такая нейкая незапатрабаванасць, такая моя душэўная, прафесійная была. Для ўсіх яна не відаць была, а мне гэта ўжо было даўно зразумела. Я ездзіла ў Маскву, ў Ленінград, я да рэжысёраў, я паказвалася, я пачала нават песні пісаць, іграць на гітары. Цяпер вот ужо гады прайшлі, нават гітару 5 гадоў у рукі не брала, бо часу няма. Вось. І, ведаеш, проста прыйшоў такі момант, што наша дачка павінна была паступаць у школу імя Ахрэмчыка, і мы з радасцю паехалі. З радасцю, конечно, это я так сказала, таму што з радасцю ад таго, што вот, ну, дзякуй Богу, будзем мяняць штосьці ў жыцці, таму што перамены, яны патрэбны чалавеку жывому. Ён павінен мяняцца і не баяцца нейкіх цяжкасцей. Гэта было цяжка пераехаць сюды. Я ехала ў маладзёжны тэатр, а муж мой вымушаны быў кінуць добрую працу. Мы кінулі кватэру ў цэнтры Віцебска з тэлефоном. Прыехалі сюды у адзін пакой, у вялікай кватэры. У нас суседзі 7 чалавек было. Ну, але ж я ехала ў маладзёжны тэатр. Потым з маладзёжнымі тут адбыліся ўсякія перамены. Вы не шкадуеце, што пераехалі? Мы не шкадуем. Ну і мы не шкадуем. Я думаю, што не шкадуем. Я думаю, што тое сёе беларускае мастацтва набыло з вашым пераездам сюды і з тым лёсам, у выніку таго лёсу, які склаўся тут у Мінску. Так як ён складваўся? Спачатку прыехалі ў маладзёжны тэатр, потым? Ну, прыехалі ў маладзёжны тэатр. Я ехала да рэжысёра, які займаўся гэтым ужо даўно і нават выпусціла 2 курсы, Лідія Алексеевна Манакова. Вось. Але ж атрымалася так, што ўсё памянялася. Пра гэта, напэўна, распавядаць доўга і, відаць, не варта. І атрымалася, што я выпала з тых, хто быў потым ужо у нейкім там трэці раз ужо рабілі, арганізоўвалі ўсё гэта. І я не патрапіла туды, у гэтае кола людзей, якія пачалі працаваць у маладзёжным тэатры. Але ж я рада гэтаму цяпер, таму што, сапраўды, калі б я туды патрапіла, відаць бы, так бы ўсё неяк і было б далей. Вот я была б... Маладзёжны тэатр, гэта, канешне, цудоўна. Трэба ствараць новыя тэатры, але ж, відаць, трэба было, каб здарылася вось так са мной. Ну, у выніку ўсіх гэтых перыпетый атрымалася так, што вы самі взялі і стварылі свой тэатр. У выніку доўгіх, відаць, і духоўных, і іншых разважанняў, пакутаў, вы вырашылі стварыць тэатр. Як прыйшла гэтая думка да вас? Я паспрабую коратенька так сказаць, як ты ўжо перайшоў са мной на вы, ці не? Мы с тобой дамовіліся на ты. Ты кажаш, вы стварылі. Хорошо. А ўвогуле ты не памыліўся. Я не адна, конечно, стварыла тэатр. Я пра гэта раскажу зараз. Ведаеш, ну вось, значит, я выпала з гэтага маладзёжнага тэатру. І трэба было зарабляць сабе проста элементарна на кавалак хлеба. Вось, таму што муж мой пачынаў увогуле з азоў у тэатральна-мастацкім інстытуце. Цяпер гэта акадэмія мастацтваў, потым, слава Богу, ён дайшоў да сваіх такіх вот месцаў нармальных у працы, там і ўсё.
потому что я адчувала сваю такую віну, ведаеш, як бы вот все-таки ж. Я працавала ў філармоніі, пайшла працаваць туды. Спачатку нават перад філармоніяй я працавала ў саюзе пісьменнікаў. Там было такое бюро по прапагандзе паэзіі, выступалі пісьменнікі розныя, і я таксама спатрэбіліся мае такія навыкі ў ігры на гітары, тое, што я пісала нейкія свае песенькі на вершы цудоўных паэтаў, і Есеніна у тым ліку, і Гарадзецкага, і нашых беларускіх паэтаў, Марыі Баравік, і другіх паэтаў, на вершы Анатолія Ілліча Вярцінскага таксама вот у мяне нарадзіўся нейкі такі матыўчык. І вось гэта я пачала вот так працаваць і рыхтавалася ўжо да паказу ў філармонію, вось, таму што неяк ужо ісці ў другія тэатры паказвацца мне адразу не хацелася. Я трошкі, відаць, стамілася з гэтым маладзёжным тэатрам. Ведаеш, это ж так, конечно, лёгка гаворыцца, не так лёгка это ўсё робіцца ў жыцці. Всё гэта адбіваецца на ўсім, на сілах, на ўсіх. Вось. І мяне прынялі ў філармонію працаваць, у такое канцэртна-лекцыйнае бюро, так як у мяне ўжо былі раней такія розныя свае праграмы і па паэзіі Анатолія Ілліча Вярцінскага. І апошняе, што я зрабіла, у нас быў такі спектакль у тэатры Куба Коласа, відаць, ты ведаеш, «Востраў Алены». Гэта п'еса Еўгена Шабана. Еўген Шабан сам прымаў удзел у гэтай працы непасрэдна з рэжысёрам Барысам Владимировичем Эрыным. І у час гэтай працы ён памёр. Гэта вельмі ўсіх нас уразіла, таму што гэта заўсёды трагедыя, калі чалавек ідзе з жыцця, а калі ідзе такі вот малады і поўны сілаў чалавек, але ж, як аказалася, конечно, для нас, для ўсіх гэта было такім сумным адкрыццём, што ён быў вельмі хворым чалавекам, ён памёр. І мы былі вельмі ўражаны, і мне захацелася проста глыбей пазнаёміцца з тым, все-таки, які ён драматург, я ўжо адчувала. У нас вельмі цікавы атрымаўся спектакль, там былі занятыя цудоўныя артысты. Гэта і Анатолий Михайлович Трус, і Галина Петровна Маркіна, і Трушко, і многія другія. Ну, Галя, про моноспектакль мы говорим. Так. Про театр Зніч мы говорим, як ён узнік. Ну, вось я зараз хутенька раскажу. І я прыйшла ў філармонію з такой праграмай, з такім спектаклем, як увогуле мне сказалі, калі я яго паказала, таму што там былі вобразы і маці, і ўсё, і такі быў сюжэт унутраны. Ну, ты ж не адна іграла? Адна. Адна іграла? Так, мяне прынялі як на пасаду майстра чытальніка, вось такое вот. Майстар мастацкага слова. І што? Такая пасада. Ну, але, правда, сказалі, што вы, відаць, у нас доўга не затрымаецеся, таму што, відаць, вы патрапіце ў тэатр. Ну, вот я затрымалася ў філармоніі, але ж нейкім чынам і патрапіла ў тэатр. Вось так, паціхеньку, з гэтых такіх вот літаратурных праграмаў. Потым першы атрымаўся драматычны спектакль, калі я сустрэлася з Віргініяй Тэрнаўскай, мне было вельмі цікава з ёй працаваць. Яна была адным з аўтараў п'есы сваёй «Выгнанне ў рай». Дзве жанчыны напісалі. Пра Рагнеду. Гэта пра Рагнеду. І відаць, што ты першы выканаўца ролі Рагнеды на Беларусі. Можна так лічыць? Напэўна. Паапладзіруем. Галя, як узнікае, скажем, спектакль, моноспектакль, і ўвогуле прырода акцёра, які працуе ў моноспектаклі, у жанры моноспектакля, што кіруе ім? Эгацэнтрызм? Эгоізм? Ні ў якім разе. А чаму ён адзін? Ты ведаеш, калі кіруе эгоізм у любой справе, а ў тэатры увогуле гэта небяспечна. Ну, гэта ж ужо нарцыс атрымліваецца, так? Не, ну так, ну актёр адзін робіць спектакль. Што вымушае акцёра аднаго рабіць спектакль? Ведаеш, вот калі я працавала ў тэатры... Это творчая неабходнасць ці нейкія рысы характару? Думаю, што гэта ўсё разам. І творчая неабходнасць, і рысы характару, і нейкі вопыт абавязкова працы. Таму што, калі я працавала ў тэатры Куба Коласа, і вельмі былі розныя працы, цікавыя, меней цікавыя, з рознымі рэжысёрамі цікавымі, вось і Смелякоў, і Барыс Владимирович Эрын, і другія цікавыя рэжысёры, Семён Савельевич Казіміроўскі. І ўсіх нават не пералічыць. Я заўсёды, ведаеш, у час
таго, як адбываліся спектаклі, ўжо потым, калі яны ішлі, мяне проста неяк заўсёды хвалявала тое, што спектакль распадаецца на кавалкі. Ты як рэжысёр, ты мяне, конечно, зразумееш. Таму што кожны артыст цягне у свой бок сваё, разумееш? Кожны хоча сказаць, гляньце, які я цудоўны, як я здорова раблю. Гляньце, нават ты ж ведаеш, што часам робіцца такое. Ці можа рабілася, можа зараз ужо менш, а можа у вас гэта не робіцца, тым больш. У нас не робіцца. У вас не робіцца такога, што я хочу сказаць. Што ведаеш, вот калі адбываюцца цудоўныя сцэны, і пасля гэтага гледачы павінны так... І так, апладысменты такія. І вось наступны партнёр выбягае і падсякае заканчэнне гэтай сцэны, там збівае абсалютна. Ну, гэта ладно, гэта адно. Але, ведаеш, гэта не так страшна. Гэта можа і добра, таму што гэта працуе на карысць спектакля. Нічога, артыст няхай пацерпіць. Але, ведаеш, вот мяне заўсёды хвалявала тое, што разбураецца спектакль цэлы, вобраз, тое, што напісаў драматург, тое, што напісаў паэт, матэрыял, які служыць асновай для стварэння спектакля. І вось таму, відаць, я і прыйшла да такога, што тут ужо на аднаго чалавека паглядзеў 5 хвілін, 10 хвілінаў, і калі ён не рухаецца, калі ён не прафесійна працуем, скажем так, то ўжо больш не цікава. Вось, відаць, чаму я прыйшла да гэтага. То есть ты бярэш на сябе адказнасць за мастацкі маральны ўзровень спектакля, таму што лічыш, што ты гэта здолееш адолець. Я павінна гэта здолець. А калі я не здолею, дык гэта... Ну, гэта вельмі мужна, я вымушаны сказаць. Это не проста паўтары ці гадзіну нават сам-насам з гледачом вытрымліваць увагу, больш таго, эмацыянальна так, суадносіцца з сусветам. Это вельмі цяжка. Что такое для тебя твой выход на сцену? Что он означает для тебя? Адказнасць, працу маю. Я павінна зрабіць усё, што я магу. Як ты адчуваеш натхненне? Натхнення я не адчуваю ў час таго, як я раблю нават спектакль. Мне ўжо няма часу да гэтага. Я натхненне павінна кожны дзень адчуваць, і нават кожную хвіліну. Толькі тады я змагу працаваць нармальна. А ў час спектакля гэта ідзе падсведама. Гэта тое, што рухае спектакль. Чым рухаецца спектакль? Гэта і вот натхненне відаць. Галя, калі ты іграеш свае спектаклі, ты вымушана выконваць адразу некалькі роляў у адным спектаклі. Ад некалькіх асобаў разважаць, хвалявацца, нейкія рабіць учынкі. Вось скажы, вось гэта некалькі вобразаў. Ці лёгка ты пераходзіш з адной скуры ў іншую? Ну, ведаеш, самае галоўнае тое, што я са сваёй скуры нікуды не выходжу. Я застаюся сабой, але ў той жа час я адчуваю азарт гэтай працы, гэтае дзеянне, тых падзеяў, якія адбываюцца ў спектаклі, калі ўзяць вот «Рагнеду», допустим, так? Спектакль «Выгнанне ў рай», там сапраўды многа асобаў. І таму нават вот моя дачка мне часам, яна у мяне такі самы суровы крытык, я заўсёды прыслухоўваюся да яе, таму што яна мне заўсёды скажа, калі кепска адбываецца, яна скажа, я ёй удзячна, што яна не пашкадуе, таму што, ведаеш, вот ідзе ўвесь час асэнсаванне, таму што артыстам это неабходна, адчуванне перспектывы, адчуванне, і таму, чым больш гэта ёсць, тым лягчэй і вастрэй пераход у розныя вобразы. І ў розныя, а ў вобразы пераход, это ж не проста я перайшоў у гэты вобраз, правда, вот зараз я Рагнеда, а таму што яна з'явілася, і што яна робіць, і што разам з ёй адбываецца. Ці там Дабрыня, там, ці гутарка паміж Уладзімірам Дабрынем, а яна гэта ўспрымае, яна ўспрымае гэта. Усё гэта на вастрыні адбываецца, і таму гэта ўсё шматгранна. Не то, што, ведаеш, вот это вот тут. Нічога не дзеліцца, вот якраз пра тое, што немагчыма ў нашым падзяліць жыцці нічога, так і ў спектаклі. Галя, а калі ты мужчынскія ролі выконваеш, ад імя мужчыны гаворыш, гэта табе як? Ці лёгка табе гэта даецца? Ці глыбока ты ў душу мужчынскую павінна экскурсію рабіць? Не, я не павінна рабіць экскурсію.
у душу мужчынскую. Так что это просто жаночае ўяўленне. Я, ведаеш, я павінна адчуць, вот, допустим, вершы Купалы ці вершы Вярцінскага, ці, скажем, ну, ось спектакль аб жыцці Івана Луцкевіча, дык там я просто вуснамі гераіні прамаўляю, яго нарачонай Юліаны Мэнкі, якая напісала аб ім свае ўспаміны потым. А, ну, натуральна ж, я застаюся жанчынай, конечно, я не ператвараюся ў мужчыну. Галя, ну, ці можна ў такім разе назваць твой тэатр Зніч жаночым тэатрам? Не, не трэба. Ну, ты ўсё робіш з пункту гледжання жанчыны. Жанчына адна нічога не можа зрабіць. З ёй побач і дзеці, і мужчыны, і ўсе. І старыя, і малыя. Хто яшчэ працуе ў тэатры Зніч? У тэатры Зніч працуюць цікавыя артысты, якія могуць працаваць у такім жанры моноспектакля. У нас цяпер ось ідзе спектаклі ідуць розныя. Ось нядаўна адбыўся міжнародны фестываль, трэці ўжо міжнародны фестываль моноспектакляў. І натуральна, што ў нейкай ступені, відаць, ён адбыўся і таму, што ёсць такі тэатр у Беларусі. Вось моноспектаклю. І, канешне, каб адбыўся такі тэатр, працавала не толькі я. Я, як бы, вот, ну, натуральна, што, напэўна, я самая зацікаўленая была асоба, так атрымалася, і больш, напэўна, может быть, у нейкай ступені працавала, чым другія, але ж тут і пісьменнікі, тут і паэты, тут і розныя артысты, і кампазітары. И, конечно, ну, по-перше, взять нават просто наш склад работников театра. Натурально, что у нас долгий час гэтым цяжка было пагадзіцца Владимиру Петровичу Ратабыльскому. И он добрый гаспадар, и, конечно, ему трэба экономить сродки державные. И там он сказал, вы там одна, дык что вам там трэба? Я кажу, Владимир Петрович, ведаете, это так цікаво. Это ж театр, тым не менш. И одному человеку яшчэ цяжэй стварыць, а працуюць на гэты спектаклі і афармленне спектаклі. Вось я пачала пра работнікаў тэатра. Вось натуральна сувязь гледачом. У нас працуе галоўны адміністратар нашага тэатра Ірына Геннадзіевна Клюйкова. Я вельмі рада. Яна тут таксама прысутнічае. Гэта вельмі важна. Это і не толькі арганізацыя спектакляў, это і сувязі з нашымі цудоўнымі гледачамі і з гледачамі, якія ўжо гадамі з намі сябруюць. Гэта педагогі, гэта гледачоў, гэта розныя... А што за гледачы? Вот, ну, як у вас портрет, так і у нас. Портрет гледача, які прыходзіць у тэатр Зніч. Ці ёсць такія агульныя рысы? Што гэта за людзі? Ну, гэта хацелася б, каб гэта былі такія людзі, якія сапраўды стануць нашымі суразмоўцамі ў час, калі ідзе спектакль. Таму што наш жанр моноспектаклі гэтага вымагае як ніякі другі. А рэпертуарныя прыярытэты? Душэўнай працы ён патрабуе чалавека, які глядзіць. Да, дык вось пра артыстаў я яшчэ не дарасказала. Дарасказаць? Так, конечно. Значит, вось у нас тут прысутнічаюць таксама артысты сёння. Мікалай Лявончык па паэзіі спектакль выконвае, па паэзіі Ніла Сімоновича Гілевіча «Не праклінай, што я люблю». Я рэжысёр гэтага спектакля. Вось Вячаслаў Шакаліда выконвае у нас моноспектакль у лялечным жанры, але гэта моноспектакль, і, конечно, ўсё праз артыста і многа дзеючых асобаў. Гэта дзівосныя авантуры паноў Кубліцкага ды Заблоцкага. Петра Васючэнкі п'еса і Сергея Кавалёва. Вось побач з ім сядзіць наша загадчык літаратурнай часткі Ганна Спаская. Вось яшчэ адзін работнік тэатра. Ну, гэта і загадчык пастановачнай часткі, гэта мастак па святлу, ну, гэта не трэба тлумачыць, усе разумеюць. Ну, ясна, тэатр ёсць тэатр. Много, і машыністы сцэны, і гэтак далей. Тут прысутнічаюць кампазітар, які напісаў музыку ўжо для нашых, не аднаго нашых спектакляў. Першы гэта «Добравесце ад Уладзіміра», паводле Владимира Караткевича. Это залётніў Олег Борисович. Вось. І потым яшчэ напісаў музыку для спектакля «Віленскія мроі». І цяпер вот мы яшчэ працуем над спектаклем, але, відаць, не будзем гаварыць, пакуль не зробім. Ну, все-таки... Вось так, пра артыстаў яшчэ трэба, так ці не? Не, ну про артыстаў зразумела, што зразумела так, што ты не адна. Александр Качоннак, Вячеслав, зараз скажу, Владимир Іванович Шелестаў, які выконвае на спектакль паводле Кротка і Дастаеўскага. Спектакль «Маленькі анёлак» выканаўца Раіса Астрадзінава, вельмі
Много музыкі ў гэтым спектаклі, пластыкі. Владимир Колесаў вельмі цікава супрацоўнічае. Колькі там назваў таксама з намі. у вас у рэпертуары? Цяпер вот у нас 10 таких живых назваў. Это великий репертуарный театр, отрывается. Так, у нас вялікі. Поаплодируем такому великому театру. Скажи, ласка, Галя, скажи, вот для гледачоў, дзе знаходзіцца тэатр «Зніч»? Ну, канешне, у першую чаргу трэба сказаць, што мы адзін з калектываў беларускай дзяржаўнай філармоніі. Наш тэатр працуе ўжо 9-й сезон. Куды гледачам ісці? Гледачам ісці на плошчу Незалежнасці 15 у дольную залу чырвонага касцёла, касцёла святых Сымона і святой Алены. У касцёле З знаходзіцца тэатр? 95-го году мы знаходзімся вот, з Божай І ты ласкі. свядома запрашаеш туды гледачоў? Свядома. А Яшчэ як як. наконт таго, што рэлігія і тэатр акцёраў нават не хавалі на могілках, якія знаходзіліся блізка да культавага, скажем, будынку. Таму што акцёр, рэжысёр, ён робіць ўсё-такі грэх, так кажуць, калі стварае падобнасць боскаму стварэнню. Ён стварае жыццё. Жыццё можна ствараць толькі Гасподзь Бог. І як у такім выпадку раптам табе далі прытулак твайму тэатру кіраўнікі каталіцкага касцёлу? Так, гэта сапраўды важнае пытанне, я згодна. Гэта вялікая адказнасць для нас. І калі прыходзяць гледачы на спектакль, я ў першую чаргу кажу ім, што вы прыйшлі ў храм, і мы шчаслівыя, што дзякуючы таму, што вы прыйшлі да нас на спектакль, можа быць, некаторыя з вас упершыню прыйшлі ў храм. А мы стараемся адпавядаць і памятаць пра тое, пра што ты гаворыш. Таму што, канешне, грэх, мы ўсе грэшныя людзі. Усе людзі, нават, відаць, і тыя, хто працуюць у храме, няхай яны мне даруюць, усе ж людзі жывыя. І мы стараемся. У нас трошачкі такія спектаклі, ведаеш, вот, аб жыцці нават пакутнікаў. Ну вот возьмем нават Рагнеду. Гэта ж бабуля. Не, ну тут это зразумела, про Рагнеду. Полацкай. А, скажем... Ці, допустим, Іван Луцкевіч. Гэта... А смешныя спектаклі ёсць? Няма больше любові, зараз скажу, як тая, калі хто аддасць душу за другі свая. Так? Вось гэты тэкст гучыць у нас у спектаклі. Так, значит, только релігійныя спектаклі? Не, чаму? І зусім не рэлігійныя. Не, светскія спектаклі, але мы ўсе хрысціяне ўсё-такі. Канешне, мы стараемся пра гэта памятаць у любой працы, напэўна. Я думаю, што гэта не будзе пярэчаннем ні для кого. У нас спектаклі светскія, але ёсць смешныя спектаклі, вось «Дзівосныя авантуры паноў Кубліцкага ды Заблоцкага». І яны таксама ідуць у касцёле? Так, так, але ў нас высокапрафесійныя спектаклі. Давайте ад імя нашай студыі і ад імя усіх, хто паважае мастацтва, скажем, вялікі дзякуй тым духоўным кіраўнікам, якія дазволілі тэатру мець прытулак у касцёле. Вялікі дзякуй вам, спадары кіраўнікі касцёлу. Дзякуй. Хто асабіста? Ксёндз пробаш касцёла, ксёндз магістр Уладзіслаў Завальнюк. Ён, канешне, не проста так гэта дазволіў, а мы пазнаёміліся. Ён нават ездзіў з намі ў Зэльву. Падчас таго, як мы паказвалі там спектакль «Белы сон» на 85 гадоў з дня нараджэння Ларысы Антонаўны, геніюш. Ён ездзіў туды, і аднойчы ён дапамагаў нам гледача таксама знайсці на спектакль. На гэта так атрымалася, што... Такім чынам, ён вырашыў, што тэатр – это все-таки богаўгодная справа, так? Ну, відаць. І відаць, што ваш тэатр лепш за іншых якраз вот ілюструе тую такую аксіёму, што тэатр – храм. Так вось тэатр – храм, ён і ёсць тэатр «Зніч». Так? Так. А дарэчы, Галя, я хацеў запытацца, чаму «Зніч»? Адкуль такая назва, што яна сімвалізуе? Гэта таксама такое пытанне, якое... Што такое «Зніч»? Зніч – гэта свяшчэнны вагонь. Так,
менавіта вагонь, я кажу. Ну, Таму вагонь. што старое слово «зніч». І таму мне тут хочацца нават сказаць такое, што для нашай прыгожай беларускай мовы такія, ведаеш, такія вот як няма нават нейкіх такіх там літараў, якія ў другіх мовах гучаць, так ёсць у нас. І каб спалучэнне было прыгожае, нават вагонь, вакно там. Вось это мы лічым, што гэта той агонь, які знішчае ўсё дрэннае і пакідае ўсё добрае. Это ідзе ад паганства, канешне, это Ну, зразумела. зніч, Але наколькі- гэта больш такая назва вобразная, сімвалічная. Это агонь мастацтва. Але это не пахавальны вагонь, зніч? Ні ў якім разе. Не? Не. А што такое пахаванне таксама? Ну, не Пахавальны агонь, гэта нічога страшнага ў гэтым нават няма. Душа чалавека ідзе ў вечнае жыццё. Мы тут госці, правильно, калі так вот говорить? Разумееш? Не, ну сур'ёзна, мы ж павінны гэта памятаць. Наши гости І таму в студии, нічога я страшнага думаю, няма, нават калі гэта згодные с для нами, кагосьці. что мы тут гости. Я Галя, яшчэ не вы... сказала пра адны спектаклі, вот калі было пытанне, выбачай, калі ласка, прашу выбачэння, што ў нас ёсць яшчэ такія спектаклі, чаму у нас вялікі рэпертуар, яшчэ дзякуючы таму, што ў нас ёсць абанементныя спектаклі, у якіх галоўныя героі гэта пісьменнікі, паэты, дзякуючы якім трымаецца наша моцная культура і літаратура, і спадчына, і ўсё. Вось і Вольга Іпатава, яна тут прысутнічае, вельмі рада, што ў нас ёсць з такімі паэтамі, пісьменнікамі, такія вот вечары сустрэчы, якія мы называем умоўна таксама спектаклямі. Мы імкнемся, каб гэта было пабудавана таксама. Галя, вот я якраз пра гэта і хацеў паговорыць з табой. Бадай так, што тэатр «Зніч» адзіны на Беларусі тэатр, які так моцна, непасрэдна працуе з беларускімі пісьменнікамі, паэтамі. Не проста працуе, а сябруе, нават зросся ў адно нейкае цела, духоўнае цела. Вось беларускасць, менавіта накіраванасць на беларускую літаратуру, на спадчыну, гэта патрэба ці задача? Так сталася, што гэта і не патрэба, і не задача. Гэта наша жыццё проста, нашага тэатра. Я патлумачу чаму. Таму што, ведаеш, Геннадзь, я спачуваю тым людзям, якія вымушаны гаварыць і на беларускай, і на рускай мове. Гэта вельмі цяжка, я б, напэўна, так не змагла. Я часам і кажу сябрам і працаўнікам тэатру нашага, што абсалютна шчыра, што можна на адну паставіць вот вагу. Спектакль беларускі і тое, што калі мы размаўляем на беларускай мове штодня. У нас многія, хто яшчэ нават і не размаўляе ў тэатры па-беларуску. Гэта ж зразумела. Для нас гэта натуральна так складаецца нашае жыццё ў нашай дзяржаве. Але ў душы ў іх сапраўды гучыць наша беларуская мова. І таму я вельмі ўдзячная пісьменнікам, паэтам, з якімі мы сябруем, сапраўды працуем, супрацоўнічаем. Як я сказала, вот Вольга Михайловна Іпатова, Рыгор Иванович Барадулін, Васіль Владимирович Быкаў таксама у нас працаваў, вось Геннадзь Миколаевич Бураўкін і Наум Гальпярович, і Васіль Жукович, і нават баюся памыліцца і каго-нибудь не назваць, і Сергей Иванович Грахоўскі, і цікавыя вельмі такія вот асобы, дзякуючы якім Владимир Орлоў, дзякуючы якім мы таксама. Просто наш гэта такі вот унутраная такая як бы праца, так? Вот ёсць такі рэпертуар, які складае, натуральна, драматычная аснова, так? Мы называемся беларускі паэтычны тэатр. Любы тэатр паэтычны, правильно? Калі прысутнічае паэзія, тады адбываецца нешта на сцэне. Значыць, і Купалаўскі тэатр, конечно, это тэатр высокай паэзіі. Ну ўсё, маўчу. Купалаўскі тэатр. Мы гаворым сёння пра «Зніч». Добра. Вось, і таму наши абанементныя спектаклі
с письменниками, это вот такая вот вельми важная наша, Галя, якая сприяе. ты закранула вельмі важную тэму і вельмі балючую тэму для кожнага, хто усведамляе сябе як асобу нацыянальную. Пра мову. Так. Як ты ацэньваеш стан беларускай мовы? Ці ёсць развіццё у мовы? Ці ёсць перспектыва у мовы? Перспектыва ёсць. Ёсць перспектыва. І чым цяжэй гэты стан, тым большая будзе перспектыва. Таму што, ведаеш, нават дрэвы і тыя растуць на даху. І калі людзі многія нашыя беларусы лічаць, што... Ну, яны не самі так лічаць. Калі б у нас была дзяржаўная палітыка, скіраваная на тое, што мы ўсё-такі маем у аснове сваёй прыгожую беларускую мову, нам яе даў Гасподзь Бог. Хоч я табе скажу словамі Купалы пра мову. Калі угледзіцца на акружаючае нас жыццё, калі ўдумацца ва ўсе яго вялікія праявы, то мімаволі прыходзім да пераканання, што вот сама па сабе думка жыць на свеце вельмі добрая. Але людзі часта гэта жыццё паганяць, накладаючы на яго непатрэбныя путы, ацемраючы яго адвечныя праўды і законы. Самы найважнейшы закон жыцця – гэта людская мова, праз якую чалавек стаў найвышэйшым ад усяго стварэння на свеце. А жыццё ж не стварыла ўсяго чыста пад адну мерку, пад адзін калібр. Не зраўняла яно лесу, не зраўняла птушак і звяроў, не зраўняла яно і людзей. Дало толькі кожнай жывучай істоце вялікае права па-свойму развівацца, не сыходзіць простай, раз назначанай пуціны. Вось скажа хто-небудзь, хай бы была адна мова на свеце, бо і праўда, на што іх столькі? Яно б то можа і добра, а мо і не саўсім. Ды і мы, калі было толькі аднаго гатунку дзерава, альбо аднаго гатунку жывёльны ці збажына, то, напэўна, лёгка здагадацца, што на свеце было б далёка не так прыгожа, як цяпер ёсць. Але калі дзерава ці жывёліна ёсць як бы паверхнаснай аздобай зямлі, то мова людзей ёсць яго цэнтрам, яго ўнутранай аздобнасці для мовы, для гэтай выразителькі душы і думак чалавека. Не патрэбна ніякіх ні скіпетраў, ні каронаў, як не патрэбна для сонца якога-небудзь яшчэ пазалачонага абруча. Сонце ёсць сама па сабе аздобнасці, золата і брыльянт. Вось так і мова якога-небудзь народу. Ёсць для яго і скіпетрам, і кароны, яго нічым не апаганенай аздобнасці. А ёсць народы, у которых з роду, бадайці, была свая бацькаўшчына. Як, например, цыганы. Але мову сваю мелі, маюць. І згінена ў іх толькі тады, як звяліся б яны самі на свеце. А зводзіцца ж толькі завод якой-небудзь скаціны. Нам часто кажуць, і мы самі гэтаму патураем, што мова беларуская простая. Но, по-моему, дзякуваць Богу, абы не крывая. Асталіся мы самі як народ. І асталася пры нас наша простая, родная мова. Дзякуй. Праз якую усе знаюць, што мы не прыблуды якія, колькі мільённы народ беларусы, засяляючыя сваю адвечную бацькаўшчыну Беларусь. По-моему, лепшым Купала не скажешь. Ну, это добра. Вось існуе тэатр «Зніч». Ці ёсць гастрольныя паездкі у тэатра? І калі ёсць, то куды? Ёсць. Але мы выбіраем толькі самыя лепшыя. Я жартую, канешне. Мы мала ездзім. Ну, ведаеш, нам і тут хапае працы, па-першае. Па-другое, грошай жа мала, так? Не, ну это ясно, это як бы апрыгод. У нас, я сказала, самые лепшие. Вось мы ўжо 7-й год выезжаем у Зэльву. Спачатку мы выезжалі толькі ў Зэльву. Цяпер мы ўжо шырэй бярэм Гродненскую вобласць. І вось у гэтым годзе мы былі у Ваўкавыску, у Слоніму паказвалі свае спектаклі. Мы выезжаем за мяжу таксама. Нашы спектаклі бачылі і ў Нямецчыне, і ў Боне, і ў Райны, у тым ліку. Цікава, а там беларусы глядзяць гэтыя спектаклі? Немцы. А што яны разумеюць? А у нас ёсць такі пераклад, зроблены на гэты спектакль, які ў 93-м годзе, калі былі дні Мінска у Боне, сюды прыязджалі немцы, яны адбіралі некаторыя для сябе вось такія, што б хацелі паглядзець, і ім, калі прадставілі наш спектакль, яны яго дабралі, мы зрабілі пераклад, як вот для оперы робіцца, ведаеш, там пішацца змест. Вось, і яшчэ дадалася трошечкі там музыка. Вось, спектаклі нашыя выязджалі у Вільню, не адзін раз, Вільнюс цяпер, нашу былую сталіцу. Вось.
І нават на тэлебачанні вільнюскім запісаныя спектаклі. Ось. У Москве бачылі таксама наши... Мы да беларусаў у асноўным. Ну, давайте конечно, выязджаем, пожадаем, потому каб что- география гастролей ваша поширалась. Можна. Дякую. Галя, я ведаю, што існуе нейкі такі праект монаоперы нават па Ёсць. вершах Адама Міцкевіча. Ну, можа, гэта таямніца, можа, не. Ну, калі можна, крыху у агульных рысах пра гэты праект. Вунь гэтай таямніцы тут сядзіць у акулярах. Галоўны наш, на каго мы молімся зараз. Карацей, такі ёсць Я праект. ўвогуле... Олег Борисович Залётнев піша зараз музыку. Ведаеш, уже 5 гадоў я сапраўды Хто будзе працую над выканаўцам? Скрабагатаў. Боже мой, Виктор дык это сузор'і сабраныя. Так. Борис Федосеевич, сценография. А я, Герлован. а я либретто написала. Боже мой, давайте пожадаем поспеху, поаплодируем. Больш нішто пра гэта казаць не будзем, будзем Режиссер. проста чакаць прэм'еры. И режиссер так сама я. Так, ну добра, не будем, сапраўды. А то Не, яшчэ... гэта Я забыла про гастроли яшчэ сказать. Мы же на Белосточине были не один раз. У Польши. Ну, до белорусаў ездили так само. ну это добра. Дай бог яшчэ поехать. Это добра. Беласточчыну трэба падтрымліваць. Там Трэба. якраз беларускасць жыве. Так. А для чаго існуе тэатр? Для того, каб людзі адчувалі сябе таксама жывымі у любы час, любой цяжкай працы, заняткаў любых. Каб яны прыходзілі і абуджаліся душой, каб яны станавіліся лепшымі. Напэўна, для гэтага. Наши аплодисменты. Галя, вось ты сказала бадай пра галоўнае, коротка і ясна, для чаго існуе тэатр. Ну, дазволь працягнуць твою думку. Тэатр аддаляе той самы апакаліпсіс, які нам надракаюць, які нібыта ўжо ідзе. Ці адчуваеш ты канец сусвету і свету? І што чалавек у гэтых варунках, у гэтых абставінах? Я павінна гэта адчуваць. Гэта цяжка, але мы ўсе павінны думаць пра гэта. І выратоўвацца любоўю. Ёсць такая думка, што чалавек это ўвогуле нейкае такое здарэнне, памылка. Памылка, прыродная памылка, і ён зараз павінен знікнуць, вось, недзе тут праз год, праз два. І што ж тады? І знікаючы чалавецтву, што трэба рабіць? Што трэба рабіць чалавеку, які усведамляе, што ён можа знікнуць як памылка? Ну, ведаеш, памылка. Не нам пра гэта меркаваць. Памылка мы ці не. Ведаеш, мы ж робім много памылак, правда? Мы ж грэшныя. Не, ну глядзячы на тебя, я думаю, што так цудоўная памылка. Дякую. Хай бы часцей па такім разе памылялася. Ну, мне застаецца толькі тое самае сказаць, што я гляжу на цябе і думаю таксама пра гэта. Ну, дзякуй, мы тут абмяняліся так кампліментамі. Галя, што, я ведаю, што для цябе значыць сям'я і сябры. Таму дазволь, я перайду да тваіх сяброў, да незнаёмцаў, якія ёсць у студыі, і да тваёй сям'і, якая Я буду ёсць. табе ўдзячная. Дзякуй. Значыць, я прапаную шаноўным гасцям паразважаць на тэму мастак у шырокім гэтым сэнсе гэтага слова, што ён сёння ў свеце, навошта сёння тэатр, навошта прыгожая жанчына, слабая, даруйце, Слабая, слабая. слабая жанчына стварае тэатр і прапагандируя, даруй зноў за такое слово,
і беларускасць, і мастацтва, і духоўнасць, жыве ў касцёле, гастралюе за межамі, і тэатр называецца «Зніч», вагонь, які распаляе душу. Што такое цяпер творца у нашым грамадстве? Ну і, канешне, калі будуць пытанні для нашага сённяшняга такого героя, гераіні, то буду вельмі ўдзячны. Калі ласка, ну давайте з вас, відаць, і пачнем. Ну, па-першае, я удзячны лёсу, што сустрэў Галіну Алексеевну, Галю, калі я так магу сказаць, я не ведаю, як яна ставіцца да гэтага на людзях. Цудоўна. Ну, па-першае, што я сустрэўся з гэтым тэатрам. Па-другое, што сустрэў такую прыгожую, ласкавую, вельмі таленавітую жанчыну. І па-трэцяе, што яна мяне неяк натхніла на стварэнне оперы, пра што любы кампазітар можа марыць. І яна больш хоча, каб гэта опера адбылася, можа, чым даже я. Таму я дзякую, што ў маім жыцці з'явілася Галіна Дзягілева. Так Дзягілева яшчэ і прымушае працаваць вядомых кампазітараў. Таксама дзякую. Так, хто у нас... Я пачынаю думаць, што від дзейнасці не самае галоўнае. І не так важна, можа, што чалавек робіць і як робіць, а які ён сам. І калі чалавек светлы і чысты, то ён усё навокал асвятляе і ачышчае. Вот мне здаецца, такая Галіна. Гэта была таксама Галіна Каржаневская. Аплодисменты. Не забывайте, калі ласка, адрэкамендоўвацца. Хто? Это для... Так. Ну, якія ёсць меркаванні? Тут знаёмыя все асобы. Галина Алексеевна, я удзячна лёсу, што мы сустрэліся з вами. Я паглядзела ваш першы спектакль «Белы сон». Я настолькі была ўражана, гэта было, памятаю, на першым з'ездзе беларусаў свету. І з таго часу наша знаёмства працягваецца. Я вучуся ў вас, не скрыю. Гэткай мягкасці, гэткай дабрыні, вось, беларускасці. Вы робіце такую добрую справу ў нашай рабоце і ў нашага кінотэатра, і ў вас агульная. Гэта асвета людзей. Каб народ ведаў, што ён беларус, што ў яго цудоўная гісторыя. І вот тыя спектаклі, якія вы ствараеце, мы таксама працуем са стужкамі, якія ёсць на дакументальныя стужкі на студыі «Летапіс». Мы робім агульную справу, мы таксама шукаем цікавых людзей, ці то пісьменнікі, ці то кампазітары, ці то дактары навук, проста вучоныя. І я ўдзячна, што мы з вами правялі шэраг праграм разам, і я думаю, яшчэ не адну праграму мы арганізуем. Я хацела б прасіць, хай памагае вам Бог, і памагае той дах, пад якім знаходзіцца ваш тэатр. Дзякую вялікі. Дзякую. Галина Алексеевна, свята душы. Як прыйдзеш у тэатр, неяк і глядач, і сцэна. Настолькі ўсё зліваецца ў адно, што сапраўды пакідаеш, вось, ну і гэта яны ў прамым сэнсе слова святыя сцены. Але яны сама ўсё, і свята, і святасць, тут усё неяк зліваецца ў адно. І, канешне, заўсёды мы вельмі ўдзячныя Галіне Алексеевне за всю работу, якую яна праводзіць. Гэта тытанічная работа, але вельмі высокая і хвалюючая для нас. І мы вельмі ўдзячныя. Я неаднойчы прыводзіла сваіх слухачоў, аспірантаў Акадэміі навук на спектаклі і чула водзывы, людзі адчувалі, з якім натхненнем адбываецца ўсе спектаклі праходзяць. І з другога боку, не толькі натхненне, не толькі гісторыя, як толькі што гаварылі, а я павінна сказаць і выкананне тэхнічнае, прафесійнае. Напрыклад, у мяне быў
аспірант Зайферт Руслан. Для яго нямецкая мова не толькі родная, ён проста сам немец па паходжанню. І ён вельмі хваліў, падышоў да мяне, не змог да Галіны Алексеевны, да мяне, і вельмі выказваў такую вялікую сваю ўдзячнасць. І нават падкрэсліў мову, нямецкую мову. Колькі моў вы ведаеце, Галіна Алексеевна даражэнькая, якая вы малайчынка. Не толькі нашай беларускай так цудоўна валодаеце ва ўсім жыцці, а вось і іншымі мовамі, індаеўрапейскімі. Дзякуй вам вялікі, ад усіх дзякуй. Так что, это было пытанне, назовите себе, калі ласка. Я дацэнт кафедры беларускай мовы Акадэміі навук нашай нацыянальнай. І зовут вас як? Галіна Феліксовна Вештарт. Дякую. Так что, это было пытанне. Вот, Галина Феликсовна, мне соромно, але я вымушана прызнацца, што, на жаль, я не валодаю нямецкай мовай, але я пастараюся. Таму што гераіня спектаклі сапраўды Юліана Менке, так, ведаеце, я разумею, гэту падзяку, відаць, трэба у першую чаргу перадаць цэнтру Гёте, якому наша філармонія напісала ліст удзячны за тое, што яны са мной пазаймаліся. І дзякуючы гэтаму сапраўды я там прамаўляю неблага, слава Богу. Але тое, што даведаў, то мне гэта трэба яшчэ, канешне, рабіць. Я пастараюся. Дзякуй. Дзякуючы сябрам. Дзякуй. Будете? Калі ласка. Я тоже работаю с Галиной Алексеевной. Но я тоже очень благодарен ей за то, что она... Представьтесь, пожалуйста. Вячеслав Шоколидин, актер. Ну, я не знаю, что... Но я очень благодарен, что нас связала вместе работа. Ну, все, большое спасибо вам, Галина Алексеевна. Спасибо. Ну, мне таксама вельмі прыемна працаваць з Галінай Алексеевнай. Я недавно устроилася. Вы загадчик литературной частки. Як вас зовут? Ганна. А прозвище? Спасская Ганна. Вось. Але мне вельмі падабаецца тое, што вось гэты маленькі калектыў вельмі дружны. І ведаеце, калі даже нешта здарыцца, праз гадзіну мы усе ўжо улыбаемся, і нам лёгка працаваць, мне здаецца. Вось такая лёгкасць у хорошым сэнсе. Якія патрабаванні у вашага мастацкага кіраўніка да ўзроўню літаратуры? Ну, мне здаецца, такія высокія патрабаванні, каб адказалі Нет, мы. ну это зразумела, што прыхільнасці якія? Ну, я думаю, што няма ніякіх агранічэнняў у гэтай ступені. Мне здаецца, што тут все так, как абмяркоўваецца, агаварваецца неяк так. Ну, я не ведаю даже, как вам адказаць на гэта пытанне. Пытанні у вас ёсць да вашага шэфа? Не, я думаю, што няма. Усе пытанні мы вырашаем. Адразу пакуль што няма. Ну, дзякуй. Дзякуй вам. Калі ласка. Ну, вам не надо представляць. Цікава, што зараз ішла на перадачу і прачытала інтэрв'ю аднаго нашага славутага беларускага рэжысёра, які расказвае пра сваё дзяцінства ў глухой вёсачцы на Палессі. І піша ён там, што палова вёскі была польская, другая руская. І вось з нейкім болем падумала я пра тое, што а дзе ж там беларусы? І ці ёсць яны ўвогуле там? І пра тое, што, мабыць, столькі гадоў працуючы ў культуры, ён не самаідэнтыфікаваўся, калі так можна сказаць, не атаясаміў сябе самога, дарэчы, у яго вельмі беларускае прозвішча, з зямлёй, з культурай, на якую ён працуе. Гэта бяда вялікай часткі, а можа не вялікай, але нейкай ўсё-ткі часткі нашай інтэлігенцыі, на жаль, для якіх беларускасць гэта як адзежына. Яе можна проста там папрацаваць дзе-небудзь, пасля прыйсці, зняць яе і забыцца на яе. Дык вось Галіна Дзягілева, яна той чалавек, для якога беларускасць гэта
сутнасць яе. Гэта яе служэнне той зямлі і таму народу, сярод якога яна жыве. Скажу вам, што я шмат гадоў назіраю за ёй. І вось думаю, што за апошнія гады адбыўся проста нейкі цуд з прыгожай, мілай, таленавітай актрысы. Але, скажем так, вот проста актрысы, яна ператварылася у значна грамадскага дзеяча. Яна дзеячка беларуская. Это вельмі важна і вельмі многа. Вось, таму што яна стварае вакол сябе атмасферу. Яна не проста стварае нейкі вобраз у нейкім кантэксце, яна стварае сам гэты кантэкст. Это вельмі важна. Вакол яе ўжо групуецца моладзь. Яе тэатр заўсёды поўны, і гэта заўсёды асяродак, у якім адпачываеш. І я б сказала яшчэ адно. Не толькі яе люляе беларускае слова, уздымае і як бы калыша, але яна яму вельмі дапамагае. Галіна ў той час, які быў скрушны для многіх беларускіх пісьменнікаў, яна іх паднімала, яна з намі працавала. І мне было, скажу вам, што проста важна ў нейкія часы майго жыцця, не такія далёкія, калі яна прыходзіла ці тэлефанавала і запрашала ў тэатр аднаго акцёра з Ніч. Ну, для пісьменніка быць акторам гэта неяк дзіўна, але яна стварала тую атмасферу, яна склікала людзей добразычлівых, шчырых, добрых, і адчувалася, што ім беларускае слова патрэбна. Яна рабіла з пісьменніка яшчэ нешта. Яна выводзіла яго ў нейкую іншую прастору. І мы разам з ёй стварылі некалькі такіх, з дазволу сказаць, спектакляў, у якіх я уклала сваю душу, можа быць, таму, што перш за ўсё у гэтую сустрэчу з гледачамі уклала сваю душу і сэрца яна. І вось за гэта я вельмі удзячна Галіне Дзягілевай. Дзякуй, Ольге Іпатавай. Вялікі дзякуй. Вось яно сапраўднае супрацоўніцтва і сяброўства аднадумцаў і аднаверцаў, відаць. Вялікі дзякуй, што такое супрацоўніцтва атрымліваецца. Дзякуй вам. Будете казаць? Я познакомился с Галиной Дзягилевой. Назовите себе, калі ласка. Доцент кафедры информационных технологий Университета культуры Анатолий Остапенко. Познакомился не так и давно, влетку этого года, подчас поездки у Вильню. Мы ездили в паломництво до 3 виленских мучеников. Есть там церква, монастырь, где находятся их мощи. Так вось Галина так само приймала удел в этой поездке. Ну и там мы познакомились. Но справа не знакомство тем, что вот она говорила, что живя в этом костеле, а на самой справе она верница православная. Она про это не сказала, но я скажу про этот факт. І вось пасля этого она меня запросила на спектакль, я наведаў некалькі спектакляў, і ведаеце, гэта было як бы знаёмствам з адкрыццём новага свету для мяне, што да таго я, скажем так, чалавек тэхнічнага профілю, я открыл для себя свет зусім незнаёмы, хотя, конечно, знаёмы был наогул з тэатрам, але тэатр одного актора неяк не укладывалось в голове. И высветлилось, что это вельмі цікава, не то, что необходно, а это новый свет для меня, прынамсі, які адкрыўся са знаёмствам з Галінай. І дзякую ёй за яе высокае мастацтва і поспехаў. Дякую вялікі вам. І, відаць, вы ўжо аддаеце перавагу тэатру аднаго акцёра перад тэатрам, дзе шмат акцёраў выходзіць на сцэну. Я з вялікім задавальненнем набліжаюся да чалавека, які не выпадкова носіць такое ж прозвішча, як наша сённяшняя гераіня. Добрый дзень, калі ласка, вы жывеце з Галяй і разам з Віцебску паехалі. І ўсё тое, што сёння гаварыла Галя, гэта, як бы, не той, што кампліменты, а даніна пашаны і павагі да свайго ўласнага мужа, да супруга.
У гэтым такое славянскае, такое нешта сапраўднае, калі яна гаворыць пра вас, у яе вочы цяплеюць, павага да мужчыны, да свайго. І мужчына гэты дае працаваць сваёй жонцы, паважае яе таксама. І тое, што вы зараз тут у студыі. Калі ласка, колькі слоў пра вашу жонку, пра вашу Галіну? Мы з моей жонкой знаёмы ўжо каля 30 гадоў. І вот як не дзіўна, я для сябе, напэўна, до конца яе не раскрыў. І сёння яна для мяне раскрыла шмат яшчэ таямніц, якія я у ёй не ведаў. Я з задавальненнем знаходжуся тут, назіраю за прафесійнай працай тэлевізійнай студыі і бачу, наколькі яна сёння адпавядае гэтаму ўзроўню. Ну, а моя справа, конечно, падтрымаць і дапамагчы ёй, калі я магу, калі ў мяне ёсць на гэта сілы. І заўсёды дапамагу і падтрымаю. Дзякуй вялікі. Чым Галя падтрымлівае вас? Яна заўсёды цікавілася мастацтвам, і мне было цікава нават для сябе адкрыць тое, што калі я паказваў нейкія свае эскізы ёй, яна мне давала слушныя нейкія такія заўвагі, прапановы, і я зразумеў, чаму ў свой час яна сябравала з мастаком тэатра Якуба Коласа, з Александром Салав'ёвым, які таксама мне расказваў, што цікавыя думкі пра свае тэатральныя эскізы ён ад яе чуў. І, напэўна, перш за ўсё, конечно, сваёй цеплынёй, якую яна стварае ў сям'і. Яна умее, тут шмат хто гаварыў пра яе характар, напэўна, больш за ўсіх ведаю гэты характар я, і я ёй удзячны за тую цеплыню, якая яна стварае ў нашай. Скажыце, калі ласка, калі не сакрэт, як вы пазнаёміліся? У тэатры. Я люблю тэатр. Я ў свой час вучыўся ў Петербургу, у Ленинграде. І, па-моему, усе тэатры добра ведаў, больш за ўсё любіў тэатр Акімова, тэатр Таўстаногава бываў. І калі я прыехаў у Віцебск, мне было вельмі цікава, а які ж віцебскі тэатр ўжо ў параўнанні з тым узроўнем. І там я яе ўбачыў на сцэне. І ўсё. І прапаў. Дзякуй вялікі. Вялікі дзякуй. Кто у нас будзе гаварыць? З вялікім сёння хваляваннем. Назовите себе, калі ласка. Ну, калі коротко, то сяброўка – гэта самая і духовная сестра. Гэта самае тое, што нашу сувязь такую вот будзе адлюстроўваць. А як завуць вас? Антаніна Цімашкова. Цімашкова. Былы супрацоўнік Інстытута мовазнаўства, малодшы навуковы супрацоўнік. Некалькі паэтычных радкоў. Мой маналог, Галя, я табе дазволю сабе так сказаць, бо мы ўчора дамовіліся называць адзін аднаго на ты. Уже чытала, а тут колькі радкоў. З вялікім сёння хваляваннем, з любоўю і замілаваннем звяртаюся да Галіны. Бо вобраз той не на хвіліны, а на гады застаўся ў сэрцы, заняў дастойнае там месца. Няхай усе пачуюць кліч, ідзіце ўзніч, адчуйце зніч. Браво, браво. Вялікі дзякуй. Ну, бачыце, тэатр, якому ўжо пішуць вершы. Дзякуй. Ну, па-першае, я таксама хочу сказаць вельмі прыемныя словы пра Галіну Алексеевну Дзягілеву. Мне давялося з ёю пазнаёміцца якраз у тэатры, і я прыйшла ўпершыню на спектакль, каб узяць інтэрв'ю у Галіны Алексеевны, і вось пасля спектакля у мяне быў вельмі добры настрой, інтэрв'ю атрымалася шчырае. А чаму вы берете інтэрв'ю? Хто вы? Я журналістка, мяне завуць Вольга Гальпярович, я прадстаўляю Радыё 2. Итак, вы прыйшлі браць інтэрв'ю. Так, і вось якраз інтэрв'ю атрымалася вельмі шчырае, вельмі цёплае, і вось самыя галоўныя рысы, якія можна дадаць у партрэт творцы, у партрэт актрысы Галіны Дзягілевай, гэта, напэўна, шчырасць і цеплыня.
І таксама вось я хацела, добра, што вы задалі гэтае пытанне пра тэатры, які змяшчаецца ў касцёле. Я хацела сказаць, што я прысутнічала якраз на адкрыцці таго сезона, і гэта быў спектакль «Русалка» па творах Александра Пушкіна. І якраз гэты спектакль быў вельмі духоўны і вельмі шчыры, таксама якраз адпавядаў таму месцу, у якім ён упершыню іграўся. І вось у мяне да Галіны Алексеевны яшчэ будзе такое пытанне. Вось вы казалі пра тое, што вы хацелі ў дзяцінстве яшчэ таксама быць астраномам або географам. І, напэўна, вось я ведаю, у вас ёсць розныя падарожжы, і, напэўна, разам з тым, што вы хацелі лічыць зоркі, вы, напэўна, хацелі лічыць і нейкія сустрэчы з краінамі. І вось я ведаю, што вы не так даўно былі ў Амерыцы па вялікай і цікавай справе. Вось раскажыце, калі ласка, пра гэта падарожжа, і таксама раскажыце пра тых людзей, якіх вы сустракалі там, таму што сустрэчы у вас таксама былі цікавыя. Дзякуй. Сапраўды, я недавно была ў Амерыцы. Я ўжо сказала перад гэтым, што звычайна, калі мы выязджаем на гастролі і такое ў замежжа, мы выязджаем да сваіх беларусаў, да тых людзей, якія выехалі па нейкіх прычынах з Беларусі, ці нейкай яшчэ атрымалася так, што яны апынуліся не на радзіме. І мне пашчасціла, я марыла, конечно, было нават страшнавата трошачкі, на самалёце даўно не лётала. Прыйшлося, запрасілі мяне на сустрэчу беларусаў Паўночнай Амерыкі, якая адбывалася ў Нью-Брансвіку. Гэта было 5, 6, 7 верасня, вось, у гэтым вот недавно зусім. І, канешне, гэта было вельмі цікава. Цяжка, відаць, Олечка, зараз просто пра гэта распавесці падрабязна, таму што, напэўна, гэта патрабуе больш часу. Я думаю, што вы, як корэспандэнт, зможаце зрабіць інтэрв'ю, дзе наша шаноўная сёння гаспадарка проста раскажа. Задавальненне. А мы з задавальненнем разам са ўсімі тэлегледачамі прачытаем гэты расповед. Дзякуй за пытанне. У вас 2 пытання. Мне 2 пытання. Не, толькі спачатку, хто вы? Я Жукович, Евгения, студэнтка. Вось, калі ў сённяшні дзень у нашым жыцці так шмат пошасцей, і часта гэтая пошасць пранікае ў тэатр, што вам дапамагае захаваць свой шлях, сваю душу? Вось, гэта першае. А другое, чым адрозніваецца акцёр-чалавек ад акцёра-прафесіянала? Я пачну з другога пытання. Вот это вельмі цікавае пытанне, таму што на першае пытанне вельмі цяжка, напэўна, адказаць, і не мне на яго адказваць, я думаю. Напэўна, гэта людзі, якія мяне ведаюць, могуць лепш пра гэта, таму што пра сябе гэта адказаць вельмі цяжка і адказна. Не ведаю, скажу так. А вось на другое скажу, Женечка, ведаеш, сапраўды можа быць цудоўны чалавек. Ну, так часам бывае, здараецца, но не здарма ж ёсць такая пагаворка нават, што хорошы чалавек – это не прафесія. Мы яшчэ памятаем усе з нашых такіх савецкіх часоў, і вось гэта яшчэ да таго, да 89-го году, калі я пачала гаварыць па-беларуску, гэта вот мне запомнілася вельмі добра. І я гэта памятала, сапраўды, што я павінна быць прафесіяналам. Канешне, ў першую чаргу мы павінны быць людзьмі, у першую чаргу. Потому что мы все живем сярод людей. Наши близкие люди – это самое дорогое, что у нас есть. И все люди увогуле. Мы не повинны никого не крыўдзіць, правда, ничего. Але, конечно, мы часам пакутуем, першым станем профессионалами. Але трэба імі быць. Дзякуй. Вялікі дзякуй. І, відаць, наше апошняе пытанне, бо у нас час нас падціскае вельмі моцна. Мы б говорили, Миколай Лявончык, артыст тэатра. Ну, я працую ў тэатры яшчэ і юнага гледача, і, канешне, вельмі ўдзячны Галіне Алексеевне за тое, што яна запрасіла мяне зрабіць монаспектакль менавіта у тэатры «Зніч», таму што ну, артысты ведаюць, што
калі працуеш, рэжысёры не вельмі балуюць артыста тымі ралямі, якія ён хоча. А тут такі выпадак, што робіш тое, што табе ляжыць на душы, тое, што ты хочаш, робіш. І, канешне, я вельмі ўдзячны Галіне Алексеевне, што яна блізка пазнаёміла мяне з такім выдатным чалавекам, выдатным пісьменнікам, паэтам Нілам Сымоновичам Гілевічам. І такія сустрэчы бываюць нечаста, і таму это вельмі цудоўна, што нам давялося нават пасябраваць з Нілам Сымоновичам. Таму я вельмі ўдзячны Галіне Алексеевне за гэта. А што казаць, яна як рэжысёр, дык вот рэжысёры яны якраз не дыктатар, а неяк вот так вот рабілі спектакль, і здаецца, што гэта я зрабіў. Але каб не яна, гэтага ніколі б не адбылося. Так што я вельмі ўдзячны. Дзякуй. Вялікі дзякуй. Я думаю, што яшчэ все-таки не могу не запытацца у дачкі. Да. Дзякуй, што вы падышлі да мяне. Таму што мне вельмі хочацца пахвастацца тым, як я закаханая ў сваю мамачку. І хочу сказаць, што яна мой сапраўдны сябра ўжо маіх дзяцей, сапраўдны, яна іх вельмі паважае, цэніць. Яны яе вельмі любяць. Міколка мой кажа: мама, пашлі ўвечары ў тэатр, бабуля ўжо меч бухнула там. І хочу яшчэ сказаць про то, як проста я ее адчуваю. Мне здаецца, што вось яна як гераіня яе, Ларыса Геніюш, Ларыса Антоновна казала, што кожны чалавек павінен трымаць свой хребет, бо без хребта няма чалавека, але пры гэтым яна яшчэ не назидательствуе ў жыцці, а жыве па прынцыпе любові, павагі. І такая цудоўная актрыса, не актрыса ў жыцці. Дзякуй. Да яно і бачна, што наша сённяшняя гераіня існуе па законах любові. Ну і зараз мы ўсе разам папросім зрабіць маленькі ўрывак з таго, што ёсць у творчых планах, і з таго, што ёсць, існуе ў тэатры. Ну што ж, гэта, конечно, вельмі цяжка зрабіць у поўнай меры, але мы сабе уявім усе, што мы дзесьці сядзім на кухні, у нас, значит, у нашей хаце, скажем, у хаце нашага тэатра хутчэй, калі можна там стварыць якую-нибудь кухню, Ірачка, ці не ў нашым тэатры. Можна, відаць. Гэта Кірыл Успенскі. Мне вельмі прыемна, што у нашым такім спектаклі па паэзіі, вот мы ўжо гаварылі, якія ёсць у нас спектаклі, ёсць спектаклі па паэзіі. Тише, зараз мы зарядимся, потом слово. Добра. А вот можна яшчэ быць да Тацьяны. Мы працуем, так? Про адмову каротенькую. Значит, у нас спектакль по паэзіі Анатолія Ілліча Вярцінскага жыве ўжо доўгія гады. І гэта вельмі радасна. Ён называецца «Любіць». З паэзіі Вярцінскага пачалася моя сустрэча як артысткі увогуле з паэзіяй, разуменне яе. І зараз вот маленечкі ўрывачак. Мною забыто нямала сваіх і пачутых слоў, а словы, што ты сказала, чуюцца зноў і зноў. Як бы цябе я любіла, як бы цябе берагла, што б для цябе не зрабіла, што б для цябе не змагла, як бы пяшчотна гучала моя да цябе любоў, як бы я маўчала, калі б не хацеў ты слоў. Голос твой, твои кроки чула б я за версту, делила б с тобой до кропли и в осень свою весну. Як бы тебе я любила, без меры и мяжи, что б для тебя не зрабила. Чему ты молчишь? Скажи.
была. Наши аплодисменты и наши кветки нашей сегодняшней героини, обаяльной, мужной человеку, жанчыне, якая стварыла тэатр «Зніч», якая стварае боская уласнай душою. Вялікі дзякуй, што сёння з намі і сёння з вами была Галина Дягилева. До новых сустрэч, сябры. Добрый дзень, шановныя тэлегледачы, я вітаю ўсіх, хто сёння тут у студыі. Сёння нас чакае чарговае цікавае знаёмства ў праграме «Сёння з вами». І сёння гэта будзе чалавек, які сцвярджае, што кожны чалавек тэатр. Чаму? Таму што кожны чалавек прагне да боскай велічы. Кожны чалавек хоча перамен сусвету у лепшым сэнсе гэтага слова. І, урэшце рэшт, кожны чалавек асоба. І вось такая асоба сёння будзе з вами. Мастацкі кіраўнік, стваральнік тэатра аднаго акцёра «Зніч», спадарыня Галина Дягилева. І мы яе сустракаем. Галя, я вітаю тебе ў студыі, і давай не будзем рабіць сакрэта з таго, што мы старыя знаёмыя, і адразу будзем казаць адно аднаму ты. Згодна. Згодна. Так нам будзе прасцей, таму што размова наша вымушае быць шчырымі. Усё пачынаецца з дзяцінства, гэта не сакрэт. І мне заўсёды цікава, кожная дзяўчынка марыць стаць актрысай чамусьці. Ты марыла быць актрысай? Ну так, марыла. Але я марыла яшчэ быць, лічыць там зоркі, астраномам, як бы, там, ці географам якім-небудзь, вот, штосьці такое. Хаця геаграфію заўсёды дрэнна ведала ў школе. Галина Дягилева, вядомая беларуская актрыса, майстар мастацкага слова, стваральнік беларускага паэтычнага тэатра аднаго акцёра «Зніч», скончыла Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут у 1968 годзе. Творчы лёс артысткі склаўся так, што ў творчым пошуку яна прыйшла ў Беларускую дзяржаўную філармонію, дзе адразу выразна праявіла сябе ў новым жанры мастацкага чытання. І паэтычныя спектаклі «Вяртанне Шабана», «Любіць Вярцінскага», «Мне сняцца сны аб Беларусі купалы» акрэслілі контуры будучага беларускага паэтычнага тэатра аднаго акцёра. Пры падтрымцы тэатральных крытыкаў, пісьменнікаў, сяброў акцёраў і рэжысёраў, а таксама кіраўніцтва Белдзяржфілармоніі нарадзіўся адзіны ў краіне унікальны тэатр, які атрымаў назву «Зніч». За выкананне першага драматычнага монаспектакля «Выгнанне ў рай» аб жыцці полацкай княжны Рагнеды рэжысёр Віргінія Тарнаўскайта на рэспубліканскім фестывалі тэатраў студый актрыса Галина Дягилева атрымала званне лаўрэата і дыплом першай ступені, а тэатр – прызнанне гледача і крытыкі. Атрымалася так, што вы самі взялі і стварылі свой тэатр. У выніку доўгіх, відаць, і духоўных, і іншых разважанняў, пакутаў. Ты уже перайшоў са мной на «вы» ці не? Мы з што, табой я дамовіліся перайшоў? на «ты». Так як у мяне ўжо былі раней такія розныя свае праграмы і па паэзіі Анатолійча Вярцінскага. І апошняе, што я зрабіла, у нас быў такі спектакль у тэатры Куба Коласа, відаць, ты ведаеш, «Востраў Алены». Гэта п'еса Евгена Шабана. Я прыйшла ў філармонію з такой праграмай, з такім спектаклем, паціхеньку, з гэтых такіх вот літаратурных праграмаў. Потым першы атрымаўся драматычны спектакль, калі я сустрэлася з Віргініяй Тарнаўскайтай, мне было вельмі цікава з ёй працаваць. Яна была адным з аўтараў п'есы сваёй «Выгнанне ў рай». Дзве жанчыны напісалі. Пра Рагнеду.
Гэта пра Рагнеду. І відаць, што ты першы выканаўца ролі Рагнеды на Беларусі. Можна так лічыць? Напэўна. Галя, як узнікае, скажем, спектакль, моноспектакль, і ўвогуле прырода акцёра, які працуе ў моноспектаклі, у жанры моноспектакля, што кіруе ім? Эгацэнтрызм, эгоізм? Ні ў якім разе. А чаму ён адзін? Ты ведаеш, калі кіруе эгоізм у любой справе, а ў тэатры увогуле гэта небяспечна. Ну, гэта ж ужо нарцыс атрымліваецца, так? Не, ну так, ну актёр адзін робіць спектакль. Это творчая неабходнасць ці нейкія рысы характару? Думаю, што гэта ўсё разам. І творчая неабходнасць, і рысы характару, і нейкі вопыт абавязкова працы. Таму што, калі я працавала ў тэатры Куба Коласа, і вельмі былі розныя працы, цікавыя, меней цікавыя, з рознымі рэжысёрамі цікавымі, вось і Смелякоў, і Борис Владимирович Эрин, і другія цікавыя рэжысёры, Семён Савельевич Казіміроўскі. І усіх нават не пералічыць. Я заўсёды, ведаеш, у час таго, як адбываліся спектаклі, ўжо потым, калі яны ішлі, мяне проста неяк заўсёды хвалявала тое, што спектакль распадаецца на кавалкі. Ты як рэжысёр, ты мяне, конечно, зразумееш. Таму што кожны артыст цягне у свой бок сваё, разумееш? Кожны хоча сказаць, гляньце, які я цудоўны, як я здорова раблю. Мяне заўсёды хвалявала тое, што разбураецца спектакль, цэлы вобраз, тое, што напісаў драматург, тое, што напісаў паэт, матэрыял, які служыць асновай для стварэння спектакля. І вось таму, відаць, я і прыйшла да такога, што тут ужо на аднаго чалавека паглядзеў 5 хвілін, 10 хвілінаў, і калі ён не рухаецца, калі ён не прафесійна працуем, скажем так, то ўжо больш не цікава. Вось, відаць, чаму я прыйшла да гэтага. То есть ты бярэш на сябе адказнасць за мастацкі маральны ўзровень спектакля, таму што лічыш, што ты гэта здолееш адолець. Я павінна гэта здолець. Ну, гэта вельмі мужна, я вымушаны сказаць. Это не проста паўтарыць і гадзіну нават сам-насам з гледачом, вытрымліваць увагу, больш таго, эмацыянальна так, суадносіцца з сусветам. Это вельмі цяжка. Что такое для тебя твой выход на сцену? Что он означает для тебя? Адказнасць, працу маю. Я павінна зрабіць усё, што я магу. Як ты адчуваеш натхненне? Натхнення я не адчуваю ў час таго, як я раблю нават спектакль. Мне ўжо няма часу да гэтага. Я натхненне павінна кожны дзень адчуваць, і нават кожную хвіліну. Толькі тады я змагу працаваць нармальна. А ў час спектакля гэта ідзе падсведама. Гэта тое, што рухае спектакль. Чым рухаецца спектакль? Гэта і вот натхненне, відаць. Галя, калі ты іграеш свае спектаклі, ты вымушана выконваць адразу некалькі роляў у адным спектаклі. Ад некалькіх асобаў разважаць, хвалявацца, нейкія рабіць учынкі. Вось скажы, вось гэта некалькі вобразаў, ці лёгка ты пераходзіш з адной скуры ў іншую? Ну, ведаеш, самае галоўнае тое, што я са сваёй скуры нікуды не выходжу. Я застаюся сабой, але ў той жа час я адчуваю азарт гэтай працы. Ідзе ўвесь час асэнсаванне, таму што артыстам это неабходна. Адчуванне перспектывы, адчуванне і таму, чым больш гэта ёсць, тым лягчэй і вастрэй пераход у розныя вобразы. Галя, а калі ты мужчынскія ролі выконваеш, ад імя мужчыны гаворыш, гэта табе як? Ці лёгка табе гэта даецца? Ці глыбока ты ў душу мужчынскую павінна экскурсію рабіць? Не, я не павінна рабіць экскурсію у душу мужчынскую. Так што, это просто жаночае ўяўленне? Я, ведаеш, я павінна адчуць, вот, допустим, вершы Купалы, ці вершы Вярцінскага, ці, скажем, ну, вось спектаклі аб жыцці Івана Луцкевіча, дык там я просто вуснамі гераіні прамаўляю, яго нарачонай, Юліаны Мэнке, якая напісала аб ім свае ўспаміны потым.
Ну, натуральна ж, я застаюся жанчынай, конечно, я не ператвараюся ў мужчыну. Галя, ну ці можна ў такім разе назваць твой тэатр «Зніч» жаночым тэатрам? Не трэба. Ну, ты ўсё робіш з пункту гледжання жанчыны. Жанчына адна нічога не можа зрабіць. З ёй побач і дзеці, і мужчыны, і ўсе. І старыя, і малыя. Хто яшчэ працуе ў тэатры «Зніч»? Каб адбыўся такі тэатр, працавала не толькі я. Я, як бы вот, ну, натуральна, што, напэўна, я самая зацікаўленая была асоба, так атрымалася, і больш, напэўна, можа быць, у нейкай ступені працавала, чым другія, але ж тут і пісьменнікі, тут і паэты, тут і розныя артысты, і кампазітары. Мікалай Лявончык па паэзіі спектакль выконвае, па паэзіі Ніла Сімоновича Гілевіча, «Не праклінай, што я люблю», я рэжысёр гэтага спектакля. Вось Вячаслаў Шакаліда выконвае у нас моноспектакль у лялечным жанры, але гэта моноспектакль, і, канешне, ўсё праз артыста і многа дзеючых асобаў, гэта дзівосныя авантуры паноў Кубліцкага ды Заблоцкага, Петра Васючэнкі п'еса і Сергея Кавалёва. Тут прысутнічаюць кампазітар, які напісаў музыку ўжо для нашых, не аднаго нашых спектакляў. Першы гэта «Добровестие Владимира», паводле Владимира Караткевича, это залётніў Олег Борисович. Вось, і потым яшчэ напісаў музыку для спектакля «Віленскія мроі». І цяпер вот мы яшчэ працуем над спектаклем, але, відаць, не будзем гаварыць, пакуль не зробім. А што за гледачы? Вот Ну, як у вас у тэатры, так і ў нас. Партрэт гледача, які прыходзіць у тэатр «Зніч». Ці ёсць такія агульныя рысы? Што гэта за людзі? Ну, гэта хацелася б, каб гэта былі такія людзі, якія сапраўды стануць нашымі суразмоўцамі ў час, калі ідзе спектакль. Таму што наш жанр моноспектаклі гэтага вымагае як ніякі другі. Чаму у нас вялікі рэпертуар? Яшчэ дзякуючы таму, што ў нас ёсць абанементныя спектаклі, у якіх галоўныя героі – гэта пісьменнікі, паэты, дзякуючы якім трымаецца наша моцная культура і літаратура, і спадчына. І таму я вельмі ўдзячная пісьменнікам, паэтам, з якімі мы сябруем, сапраўды працуем, супрацоўнічаем, як я сказала, Ольга Михайловна Іпатова, Рыгор Иванович Барадулін, Васіль Владимирович Быкаў таксама у нас працаваў, вось Геннадий Миколаевич Бураўкін, і Наум Гальпярович, і Васіль Жукович, і нават баюся памыліцца і каго-нибудь не назваць, і Сергей Иванович Грахоўскі. Бадай так, што тэатр «Зніч» адзіны на Беларусі тэатр, які так моцна, непасрэдна працуе з беларускімі пісьменнікамі і паэтамі. Не проста працуе, а сябруе, нават зросся ў адно нейкае цела, духоўнае цела. Вось беларускасць, менавіта накіраванасць на беларускую літаратуру, на спадчыну, гэта патрэба ці задача? Так сталася, што гэта і не патрэба, і не задача. Гэта наша жыццё проста, нашага тэатра. Галя, я ведаю, што існуе нейкі такі праект монаоперы нават па вершах Адама Міцкевіча. Ну, можа, гэта таямніца, можа, не. Ну, калі можна, крыху, у агульных рысах пра гэты праект. Вунь гэтай таямніцы тут сядзіць у акулярах. Галоўны наш, на каго мы молімся зараз. Карацей, такі ёсць Я праект. ўвогуле, Олег Борисович Залётнеў піша зараз музыку. Ведаеш, уже 5 гадоў я сапраўды Хто будзе выканаўцам? Скрабагатаў. Боже мой, так это сузор'і сабраныя? Так. Борис Федосеевич, сценография. Герлован. А я либретто написала. Боже мой, давайте пожадаем поспеху. Скажи, ласка, Галя, скажи, а вот для глядачоў, дзе знаходзіцца тэатр «Зніч»?
Ну, канешне, у першую чаргу трэба сказаць, што мы адзін з калектываў беларускай дзяржаўнай філармоніі. Наш тэатр працуе ўжо 9-й сезон. Куды гледачам ісці? Гледачам ісці на плошчу Незалежнасці 15 у дольную залу чырвонага касцёла, касцёла святых Сымона і святой Алены. У касцёле З знаходзіцца тэатр? 95-го году мы знаходзімся з Божай І ты ласкай. свядома запрашаеш туды гледачоў? Свядома. А Яшчэ як як. наконт таго, што рэлігія і тэатр акцёраў нават не хавалі на могілках, якія знаходзіліся блізка да культавага, скажем, будынку? Таму што акцёр, рэжысёр, ён робіць ўсё-такі грэх, так кажуць, калі стварае падобнасць боскаму стварэнню. Ён стварае жыццё. Жыццё можа ствараць толькі Гасподзь Бог. І як у такім выпадку раптам табе далі прытулак твайму тэатру кіраўнікі каталіцкага касцёлу? Так, гэта сапраўды важнае пытанне, я згодна. Гэта вялікая адказнасць для нас. І калі прыходзяць гледачы на спектакль, я ў першую чаргу кажу ім, што вы прыйшлі ў храм, і мы шчаслівыя, што дзякуючы таму, што вы прыйшлі да нас на спектакль, можа быць, некаторыя з вас упершыню прыйшлі ў храм. А мы стараемся адпавядаць і памятаць пра тое, пра што ты гаворыш. Мы ўсе хрысціяне ўсё-такі. Канешне, мы стараемся пра гэта памятаць у любой працы, напэўна. Я думаю, што гэта не будзе пярэчаннем ні для кога. У нас спектаклі светскія, але ёсць смешныя спектаклі, вось «Дзівосныя авантуры» паноў Кубліцкага ды Заблоцкага. Вельмі яны смешны таксама спектакль. ідуць у касцёле? Так, але ў нас высокапрафесійныя спектаклі. Давайте ад імя нашай студыі і ад імя усіх, хто паважае мастацтва, скажем вялікі дзякуй тым духоўным кіраўнікам, якія дазволілі тэатру мець прытулак у касцёле. Вялікі дзякуй вам, спадары кіраўнікі касцёлу. Дзякуй. Хто асабіста? Ксёндз пробаш касцёла, ксёндз магістр Уладзіслаў Завальнюк. Ён, канешне, не проста так гэта дазволіў, а мы пазнаёміліся. Ён нават ездзіў з намі ў Зэльву падчас таго, як мы паказвалі там спектакль «Белы сон» на 85 гадоў з дня нараджэння Ларысы Антонаўны, геніюш. Ён ездзіў туды, і аднойчы ён дапамагаў нам гледача таксама знайсці на спектакль на гэта. Так атрымалася, што... Такім чынам ён вырашыў, што тэатр – это ўсё-таки богаўгодная справа, так? Ну, відаць. І відаць, што ваш тэатр лепш за іншых якраз ілюструе тую такую аксіёму, што тэатр – храм. Так вось тэатр – храм, ён і ёсць тэатр знічь. Так? Так. А да рэчы, Галя, я хацеў запытацца, чаму знічь? Адкуль такая назва, што яна сімвалізуе? Гэта таксама такое пытанне, якое... Што такое знічь? Знічь – гэта свяшчэнны вагон. Так, менавіта вагонь, я кажу. Таму што старое слово «знічь». Мы лічым, што гэта той агонь, які знішчае ўсё дрэннае і пакідае ўсё добрае. Такая назва вобразная, сімвалічная. Это агонь мастацтва. Ты закранула вельмі важную тэму, вельмі балючую тэму для кожнага, хто усведамляе сябе як асобу нацыянальную. Пра мову. Як ты ацэньваеш стан беларускай мовы? Ці ёсць развіццё у мовы? Ці ёсць перспектыва у мовы? Перспектыва ёсць. Ёсць перспектыва. І чым цяжэй гэты стан, тым большая будзе перспектыва. Таму што, ведаеш, нават дрэвы і тыя растуць на даху. Калі б у нас была дзяржаўная палітыка, скіраваная на тое, што мы ўсё-такі маем
у аснове сваёй прыгожую беларускую мову. Нам яе даў Гасподь Бог. Хоч я табе скажу словамі Купалы пра мову. Калі угледзецца на акружаючае нас жыццё, калі ўдумацца ва ўсе яго вялікія праявы, то мімаволі прыходзім да пераканання, што вот сама па сабе думка жыць на свеце вельмі добрая. Але людзі часта гэта жыццё паганяць, накладаючы на яго непатрэбныя путы, ацемраючы яго адвечныя праўды і законы. Самы найважнейшы закон жыцця – гэта людская мова. Нам часта кажуць, і мы самі гэтаму патураем, што мова беларуская простая. Но, па-моему, дзякуваць Богу, абы не крывая. Остались мы сами, как народ. И осталась при нас наша простая, родная мова. Дякую. Дякую, все знают, что мы не приблуды якія, колькі мільёны народ беларусы, заселяючыя свою адвечную бацькаўшчыну Беларусь. По-моему, лепш, чым Купала, не скажешь. А для чаго існуе тэатр? Для того, каб людзі адчувалі сябе таксама жывымі у любы час, любой цяжкай працы, заняткаў любых. Каб яны прыходзілі і абуджаліся душой, каб яны станавіліся лепшымі. Напэўна, для гэтага. Галя, вось ты сказала, бадай пра галоўнае, коротка і ясна, для чаго існуе тэатр. Ну, дазволь працягнуць твою думку. Тэатр аддаляе той самы апакаліпсіс, які нам надракаюць, які нібыта ўжо ідзе. Ці адчуваеш ты канец сусвету і свету? І што чалавек у гэтых варунках, у гэтых абставінах? Я павінна гэта адчуваць. Гэта цяжка, але мы ўсе павінны думаць пра гэта. І выратоўвацца любоўю. Ёсць такая думка, што чалавек это ўвогуле нейкае такое здарэнне, памылка, прыродная памылка, і ён зараз павінен знікнуць, вось, недзе тут праз год, праз два. І што ж тады? І знікаючы чалавецтву, што трэба рабіць? Што трэба рабіць чалавеку, які усведамляе, што ён можа знікнуць як памылка? Ну, ведаеш, памылка. Не нам пра гэта меркаваць. Памылка мы ці не. Ведаеш, мы ж робім много памылак, правда? Мы ж грэшныя. Не, ну, глядзячы на тебя, я думаю, што так цудоўная памылка. Дякую. Хай бы часцей у такім разе памылялася. Я прапаную шановным гасцям паразважаць на тэму мастак у шырокім гэтым сэнсе гэтага слова. Што такое цяпер творца? Галіна Дзягілева, яна той чалавек, для якога беларускасць гэта сутнасць яе. Гэта яе служэнне той зямлі і таму народу, сярод якога яна жыве. Скажу вам, што я шмат гадоў назіраю за ёй. І вось думаю, што за апошнія гады адбыўся проста нейкі цуд з прыгожай, мілай, таленавітай актрысы. Але, скажем так, вот проста актрысы, яна ператварылася у значна грамадскага дзеяча. Яна дзеячка беларуская. Это вельмі важна і вельмі многа. Вось, таму што яна стварае вакол сябе атмасферу. Яна не проста стварае нейкі вобраз у нейкім кантэксце, яна стварае сам гэты кантэкст. Это вельмі важна. Вакол яе ўжо групуецца моладзь. Яе тэатр заўсёды поўны, і гэта заўсёды асяродак, у якім адпачываеш. І я б сказала яшчэ адно. Не толькі яе люляе беларускае слова, уздымае і як бы калыша, але яна яму вельмі дапамагае. Галіна ў той час, які быў скрушны для многіх беларускіх пісьменнікаў, яна іх паднімала, яна з намі працавала. І мне было, скажу вам, што проста важна ў нейкія часы майго жыцця
не такія далёкія, калі яна прыходзіла ці тэлефанавала і запрашала ў тэатр аднаго акцёра з Ніч. Ну, для пісьменніка быць акторам гэта неяк дзіўна, але яна стварала тую атмасферу, яна склікала людзей добразычлівых, шчырых, добрых, і адчувалася, што ім беларускае слова патрэбна. Яна рабіла з пісьменніка яшчэ нешта. Яна выводзіла яго ў нейкую іншую прастору. І мы разам з ёй стварылі некалькі такіх, з дазволу сказаць, спектакляў, у якіх я уклала сваю душу, можа быць, таму, што перш за ўсё у гэтую сустрэчу з гледачамі уклала сваю душу і сэрца яна. Вялікі дзякуй. Вось яно сапраўднае супрацоўніцтва і сяброўства аднадумцаў і аднаверцаў, відаць. Па-першае, я удзячны лёсу, што я сустрэўся з гэтым тэатрам. Па-другое, што сустрэў такую прыгожую, ласкавую, вельмі таленавітую жанчыну. І па-трэцяе, што яна мяне неяк натхніла на стварэнне оперы, пра што любы кампазітар можа марыць. І яна больш хоча, каб гэта опера адбылася, можа, чым даже я. Таму я дзякую, што ў маім жыцці з'явілася Галіна Дзягілева. Так Дзягілева яшчэ і прымушае працаваць вядомых кампазітараў. Таксама дзякуй. Я пачынаю думаць, што від дзейнасці не самае галоўнае. І не так важна, можа, што чалавек робіць і як робіць, а які ён сам. І калі чалавек светлы і чысты, то ён усё навокал асвятляе і ачышчае. Вот мне здаецца, такая Галіна. Она говорила, что живя в этом костеле, а на самой справе она верница православна. Она меня запросила на спектакль, я наведаў некалькі спектакляў, і ведаеце, гэта было як бы знаёмствам з адкрыццём новага свету для мяне, што да таго я, скажем так, чалавек тэхнічнага профілю, вось, я адкрыў да сябе свет зусім незнаёмы, хаця, канешне, знаёмы быў наогул з тэатрам, але тэатр аднаго актора не укладывалась в галаве. І высветлілася, што это вельмі цікава, не то, што неабходна, ну, это новы свет для мяне, прынамсі, які адкрыўся са знаёмствам з Галінай. І дзякую ёй за яе высокае мастацтва і поспехаў. Дзякуй вялікі вам. І, відаць, вы ўжо аддаеце перавагу тэатру аднаго акцёра перад тэатрам, дзе шмат акцёраў выходзіць на сцэну. Галина Алексеевна, я удзячна лёсу, што мы сустрэліся з вами. Я паглядзела ваш першы спектакль «Белы сон». Я настолькі была ўражана, гэта было, памятаю, на першым з'ездзе беларусаў свету. І з таго часу наша знаёмства працягваецца. Я вучуся ў вас, не скрыю. Гэткай мяккасці, гэткай дабрыні, вось, беларускасці. Вы робіце такую добрую справу ў нашай рабоце і ў нашага кінатэатра, і ў вас агульная. Гэта асвета людзей. Каб народ ведаў, што ён беларус, што ў яго цудоўная гісторыя, хай памагае вам Бог. І памагае той дах, пад якім знаходзіцца ваш тэатр. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Я з вялікім задавальненнем набліжаюся да чалавека, які не выпадкова носіць такое ж прозвішча, як наша сённяшняя гераіня. Мы з маёй жонкай знаёмы ўжо каля 30 гадоў. І вот як не дзіўна, я для сябе, напэўна, до конца яе не раскрыў. І сёння яна для мяне раскрыла шмат яшчэ таямніц, якія я у ёй не ведаў. Я з задавальненнем знаходжуся тут, назіраю за прафесійнай працай тэлевізійнай студыі і бачу, наколькі яна сёння адпавядае гэтаму ўзроўню. Ну, а моя справа, конечно, падтрымаць і дапамагчы ёй, калі я магу, калі ў мяне ёсць на гэта сілы. І заўсёды дапамагу і падтрымаю. Дзякуй вялікі.
Чым Галя падтрымлівае вас? Яна заўсёды цікавілася мастацтвам, і мне было цікава нават для сябе адкрыць тое, што калі я паказваў нейкія свае эскізы ёй, яна мне давала слушныя нейкія такія заўвагі, прапановы, і я зразумеў, чаму ў свой час яна сябравала з мастаком тэатра Якуба Коласа, з Александром Салав'ёвым, які таксама мне расказваў, што цікавыя думкі пра свае тэатральныя эскізы ён ад яе чуў. І, напэўна, перш за ўсё, конечно, сваёй цеплынёй, якую яна стварае ў сям'і. Некалькі паэтычных радкоў. Мой маналог, Галя, я табе дазволю сабе так сказаць, бо мы ўчора дамовіліся называць адзін аднаго на ты. Уже чытала, а тут колькі радкоў. З вялікім сёння хваляваннем, з любоўю і замілаваннем звяртаюся да Галіны. Бо вобраз той не на хвіліны, а на гады застаўся ў сэрцы, заняў дастойнае там месца. Няхай усе пачуюць кліч, ідзіце ўзніч, адчуйце зніч. Браво, браво. Вялікі дзякуй. Ну, бачыце, тэатр, якому ўжо пішуць вершы. Артысты ведаюць, што калі працуеш, рэжысёры не вельмі балуюць артыста тымі ралямі, якія ён хоча. А тут такі выпадак, што робіш тое, што табе ляжыць на душы, тое, што ты хочаш, робіш. І, канешне, я вельмі ўдзячны Галіне Алексеевне, што яна блізка пазнаёміла мяне з такім выдатным чалавекам, выдатным пісьменнікам, паэтам Нілам Сымоновичам Гілевічам. Рэжысёры яны якраз не дыктатар, а неяк вот так вот рабілі спектакль, і здаецца, што гэта я зрабіў. Але, каб не яна, гэтага ніколі б не адбылося. Так што я вельмі ўдзячны. Дзякуй. Мне вельмі хочацца пахвастацца тым, як я закаханая ў сваю мамачку. І хочу сказаць, што яна мой сапраўдны сябра, сябра ўжо маіх дзяцей, сапраўдны, яна іх вельмі паважае, цэніць. Яны яе вельмі любяць. Міколка мой кажа: мама, пашлі ўвечары ў тэатр, бабуля ўжо меч бухнула. І хочу яшчэ сказаць про то, як просто я ее адчуваю. Мне здаецца, што вось яна як гераіня яе, Ларыса Геніюш, Ларыса Антоновна казала, што кожны чалавек павінен трымаць свой хребет, бо без хребта няма чалавека, але пры гэтым яна яшчэ не назидательствуе ў жыцці, а жыве па прынцыпе любові, павагі. І такая цудоўная актрыса, не актрыса ў жыцці. Дзякуй. Да яно і бачна, што наша сённяшняя гераіня існуе па законах любові. Ну і зараз мы ўсе разам папросім зрабіць маленькі ўрывак з таго, што ёсць у творчых планах і з таго, што ёсць існуе ў тэатры. Спектакль па паэзіі Анатолія Ілліча Вярцінскага жыве ўжо доўгія гады. І гэта вельмі радасна. Ён называецца «Любіць». З паэзіі Вярцінскага пачалася моя сустрэча як артысткі увогуле з паэзіяй, разуменне яе. І зараз вот маленечкі ўрывачак. Мною забыто немало своих и почутых слов, а словы, что ты сказала, чуюцца зноў і зноў. Як бы цябе я любіла, як бы цябе берагла, што б для цябе не зрабіла, што б для цябе не змагла, як бы пяшчотна гучала моя да цябе любоў, як бы я маўчала, калі б не хацеў ты слоў. Голос твой, твои кроки чула б я за версту, делила б с тобой до кропли и в осень свою весну. Як бы тебя я любила, без меры и мяжи, что б для тебя не зрабила. Чему ты молчишь? Скажи. Была Наши аплодисменты и наши
кветкі нашай сённяшняй гераіні, абаяльнай, мужнай чалавеку, жанчыне, якая стварыла тэатр «Зніч», якая стварае боская уласнай душою. Вялікі дзякуй, што сёння з намі і сёння з вамі была Галіна Дягілева. До новых сустрэч, сябры.